Хвалюны Иисус Христос. Делюсь такой с вами темой на тему радости. Не так давно тут был уикенд с Марией у Вудила. Зрештою, дякую и молоді, и отцу Виктору, который запросил. И так уже давно трошки таких, скажем так, зустрічах якби так не був, не удзельнічаў. Ось. І гучала тема радости. Зрештою, сам я її запропонував, і оказалося, що трошки була для мене, може, і непростой. Эта тема, але удячна і Господу, і все, що так вийшло, що мені прийшлося і покопатися, і окунутися в эту тему, розважати. Ось. І, паколькі матэрыял уже быў працаваны, рашыў я таксама для канала запісаць. І называю эту тему «Як быць радасным». І адразу скажу, назва правакацыйная, это не я яе выдумаў. Я бачыў відэо некалі ў інтэрнэце, вельмі класнае сведчанне, каротенькае, і зрэшты непапулярнае, там праглядаў не шмат. І яно мела такую назву, як быць радасным. І назва мяне так зацапіла, таму тэма правакацыйная, назва правакацыйная. Чаму правакацыйная? Таму што цяжка ўявіць, як можна штучна стварыць радасць. Як па мне, радасць будзе звязана нават трошку заменна, як бы хочацца ўжываць гэтых паняццяў, з перажываннем шчасця. Шчасце, оно больш унутранае. Гэта, нейкая вартасць. Часам у псіхалогіі ёсць адрозненне паміж эмоцыямі і пачуццямі. І, магчыма, было б правільна сказаць, што ёсць пачуццё шчасця, яно ўнутранае, а радасць – это знешняе праяўленне таго, што ты шчаслівы. Радасць – это эмоцыя, да. І таму, яна радасць заменная, яна вынік ёсць, вынік таго, што ты перажываеш унутры шчасце. І таму з шчасцем таксама ж не так проста, да, возьми ты зрабі сябе шчаслівым. І думаю, што это не такое простае пытанне, каб так все лёгка было, і тым больш нельга сябе так штучна зрабіць радасным. У вядомым творы Рэя Брэдбері «Вино из одуванчиков», там ёсць такі цікавы матыў, калі адзін з герояў стварае машыну шчасця. Это не галоўны персонаж, але тым не менш там ідзе гэты матыў на працягу твора. Ён стварае так наіўна гэтую машыну шчасця, і ён там змяшчае, не памятаю што, даруйце, можа, музыку, нейкія карцінкі, нейкія пахі свае. І пад сябе, канешне, падстрайвае. І калі ты павінен зайсці ў тую машыну, і там летяць твае любімыя карцінкі, твая любімая музыка, твае любімыя нейкія там духі, адзекалоны, і ты павінен быць шчаслівым. У выніку Брэдбері цікава піша, што слава Богу, што машына гэтая ўзарвалася, і гэты чалавек перастаў займацца ерундой, таму што ён, гонячыся за сваёй машынай шчасця, нават не заўважыў, што ў яго праблемы ў сям'і. Там нейкі разлад, там з жонкай, нейкія непаразуменні ідуць і так далей. І ён, калі рухнула ягоная машына шчасця, урэшце ўбачыў, што вакол яго нешта там яшчэ дзеецца. Вельмі класны вобраз, да, то есть ён трошку мне адпавядае вось этой тэме і таго, што хачу сказаць, што нельга на сілу зрабіць сябе шчаслівым. Да, той, хто так на сілу гэта робіць, сапраўды, можа, як гэта і персонаж гэтага твора, ён прапускае тое, што вакол яго дзеецца рэчы важныя. Другі такі вобраз, які мне прыходзіць, таксама разважанне, як уводзена на тэму шчасця і радасці. Это одна з п'есаў, адзін з эпізодаў п'есы Евгения Гришковца, калі ён паказвае, персонаж, як герой, рыхтуецца там трапіць у Лувр і ўбачыць карціну Мона Лізы. І ён усё вывучае, ён усё ведае, ён даследуе, і ён хоча этот момант перажыць. І ён трапляе ў Лувр, ён лепей за ўсіх ведае гэтую карціну, да, ён усё пра яе ведае. Вось этот момант кульмінацыйны, ён стаіць насуперак карціны і хоча нешта там адчуць на ўзроўні амаль што містычным, і ён стаіць і нічога не адчувае.
Да, вот, а ён к этому моманту вельмі доўга рыхтаваўся. І раз вось момант такі важны, і ты стаіш, і ты пусты, і ты нічога не адчуваеш. І як процівавес, Гришковец паказвае другі эпізод, калі чалавек думае, што ён згубіў важныя дакументы, таму што ён там после нейкай п'янкі, і ў яго там ужо кашмар, бо там адказнасць шалёная. І ў выніку ён прыходзіць да хаты і глядзіць, што ён дакументы не забраў з сабой, яны засталіся там у нейкім кейсе дома ў калідоры стаяць. І ў адзін момент чалавеку прыходзіць радасць, аблягчэнне, ў адзін момант радасць прыходзіць, да. Вот, ну, это такі вот матыў, да, вот як стварыць штучна радасць, да, як штучна і зрабіць сябе шчаслівым, да, это такое, ну, як па мне, правакацыйнае пытанне. Ну, хотя не сказал бы, что оно бессенсовное, але все-таки провокацийное. Я бы сказал бы так, что штучно наўрад ці это атрымаецца зрабіць, але можна што зрабіць? Можна, падаецца, звярнуць увагу на тое, што ты можаш пачуццё радасці хаця бы яго падтрымліваць. Што для гэтага трэба? Для гэтага трэба выхоўваць у сабе такія рысы характару, каб не быць чалавекам сварлівым, бурклівым, каб не наракаць увесь час і не бядоліць, як усё дрэнна, як кепскае, і нічога добрага нас не чакае, там і надзеі ніякай няма. Чалавеку з такімі пазіцыямі, ну, цяжка быць радасным, да? Нават калі ў цябе будзе хвілёвае нейкае там перажыванне радасці, калі ў табе ёсць рысы, вот быць чалавекам такім бу-бу-бу-бу, весь час такі вот нечым незадаволены, то нават там, дзе мелькне ў цябе радасць, яна ж хутка прыб'ецца вось гэтай рысай, ну, такога вось наракання, незадаволенасці, бядолення такога, як все кепска, як дрэнна, нічога не будзе, усім капут і так далее, і так далее. Я б сказаў бы так, вот выхоўваць характар, напэўна, для таго, каб хаця бы там, дзе будзе паяўляцца радасць, каб умець яе, ну, не заглушыць вот этой вот, ну, нараканнем таким, да. Другі момент, да, таксама, як можна паўплываць, каб эту неяк радасць, ну, спрабаваць хаця бы затрымаць, калі яна ўжо там паявіцца па міласці Божай, ці там нейкія пачуццё шчасця прыйдзе. Гэта быць з людзьмі радаснымі, быць з людзьмі шчаслівымі, быць з людзьмі задаволенымі жыццём, да, то есть асяроддзе, оно на цябе ўплывае, калі ты нават сам не будзеш такім вось бурклівым чалавекам, але будзеш у асяроддзе тых, которые вечна незадаволеныя і наракаюць, ну, таксама, да, вот это вот асяроддзе, оно на цябе будзе ўплываць. То есть важна асяроддзе, з кім ты будзеш, да, і то есть это, ну, люди шчаслівыя, люди радасныя і класная рэч пачуццё гумару. Думаю, што это мае вялікае значэнне, да, вот, як у процівавес усё адно, каб не быць вот таким вот бурклівым, каб не быць таким як бы патушаным чалавекам, незадаволеным, трэба навучыцца смяяцца і быць з тымі людзьмі, которые умеюць смяяцца. Вот такія вот рысы мне намаляваліся, это рысы такие для того, каб радасць не то, што яе нарадзіць, каб яе не згубіць, калі яна будзе паяўляцца. Вот так вот бы сказаў для гэтага. Другі момант на тэму радасці, да, для мяне было б, напэўна, важнае пытанне, гэтая радасць, которую мы можам перажываць, да, яна павярхоўная ці яна сапраўдная. Калі я пачынаў хадзіць, сапраўдная значыць глыбокая, праўдзівая, калі я пачынаў хадзіць у аднову харызматычную, характэрная рыса для адновы, ну, в Беларусі там мы, можа, толкам гэтага асоба і не бачылі. Вось характэрная рыса для сустрэчаў адновы ў Духу Святым, хаця бы ў Польшы там ці ў Еўропе, гэта праслаўленне, гэта радасць, гэта нейкі энтузіязм. І там, дзе я быў, я цаніў эту вельмі групу, цаню, і слава Богу за гэты час, который Бог мне даў. Але доўгі час было такое, і это характэрнае вельмі для адновы, што людзей пабуджаюць да таго, каб яны радаваліся. То есть будуць нейкія аніматары, будуць нейкія
ну, назовем их таким добрым сэнсе заводилы, которые будут казать, там, например, там, давайте устанем, давайте прославим Господа, давайте похлопаем, давайте то и то. Ну и все начинают тогда славить, хлопать, спевать, там, руками махать, инструменты у шмату однове и так далее. И вот эти лозунги, яны лозунги такие, как бы манипулятивные, ну не сказал бы манипулятивные, такие, которые мотивуют нас, да, до того, как радоваться, яны меня заўсёды злавалі, гэтыя лозунги. Потому что я за тое и цаніў аднову, что я зразумеў, что я тут могу быть собой. Калі у меня внутреннее наставление такое, что я хочу славить Бога, я буду славить. Да, мне не трэба правакаваць, піхаць да гэтага, да, то есть я сам устану и буду кляскать. Калі мне гэтага не хочется, бо мой стан унутраны не адпавядае гэтаму, то я гэтага не хочу рабіць. І я за гэта цаню аднову, што это было у касцёле для мяне адно з нешматлікіх месцаў, дзе я мог проста прыйсці і быць сабой. Калі ўсе будуць танцаваць і славіць Бога і спяваць, я мог проста праседзець з панікшай галавой, але быць праўдзівым перад сабой. Я за гэта цаніў. І таму ніколі мне это не подобалось, и вот эти вот лозунги «давайте, давайте, давайте, давайте будем радоваться». И хочу сказать, что у многих выпадках, конечно, что недзе там это и шчыра, але у многих выпадках это все-таки такая трошку манипуляция, трошку штучная нагонка до того, как радоваться. Трошку штучная нагонка. Ну, якія мои высновы, да, вот, да, этого такого другого пункта, да, то есть это пытание быть радасць павярхоўная ці сапраўдная, да, якія мои высновы. Перш за ўсё трэба вучыцца быць праўдзівым. И это шалёна важно, это не так просто. Некоторые реально не умеют этого, да, то есть они легко поддаются под некие лозунги, манипуляции, такие вот провокации, на вот у добром сенсе. Быть правдивым, но это не так просто. Вот быть собой, называть свои станы, что ты переживаешь, адекватно их неяк оценивать, эти станы. Ну и к этому треба вучиться, да. И перш за ўсё перед собой называть свои эмоции, свои потребы, да. Ну и скажу, это непросто, да. Когда ты не умеешь быть собой, тогда ты легко поддасися на лозунги, на манипуляции, на провокации. Вот это вот для меня первый пункт, да. Вот быть собой, научиться быть собой и называть свои станы, которые ты переживаешь, называть своими именами. Другая рыса это калі вот ты уже умеешь быть собой и тебе сапраўды радость распирае, то я б сказал бы так, напэўна, важно ёсць, каб у межах разумнага, канешне, гэтую радость не здаўліваць, то есть каб эмоцыі дазваляць, каб яны праяўляліся. Але зноў жа ж, калі ты праўдзівы и у тебя сапраўды вот это вот такая вот радость внутренняя ёсць, да, то есть важно не загнать ее у нейкія рамки, ну, як бы у межах разумнага, да, бо там, калі тебе сильно будзе радость распирать недзе на імшыну, можа часам і варта стрымлівацца ўсё-таки, так бы сказал. Вот, и разом с тым, да, таксама калі, ну, сказал бы так, вот зноў ж, будучы праўдзівым, калі у цябе няма эмоцый, яны не распираюць, это больш будзе мой выпадак, мой асабісты, то есть я так особо там не часто мяне эта радость аж так наведвала и распирала. Таксама трэба уметь да это прызнацца, да, что я вот такі вот чалавек, вот с такой вот рысай характару, ці можа там гісторыя моя на это ўплывае, не бяруся судзіць, можа нейкія там раны з дзяцінства, не ведаю, то есть не збіраюся капацца, і, ну, зрэшты, нормально сябе здаровым адчуваю чалавекам, вот, и, ну, просто такі вот факт, что эта эмоция, она не проявляется, и таксама гэта надо уметь назвать, то есть я их не хочу штучно ствараць толькі таму, что, ну, некому так надо, ці нехта заахвочвае да гэтага. Вот, это, ну, уметь проявлять гэтыя эмоции, да, то есть не давить их на силу, калі яны ёсць, не забивать их, але разом с тым не тянуть их на силу, калі там няма чаго тянуть. То есть вот уметь быть, ну, правдивым и уметь проявлять эти эмоции, калі ёсць там что проявлять. На эту тему
Памятаю, як адзін з аніматараў у аднове, зрэшты, вельмі класная жанчынка, вельмі творчая, і некалі такі прыклад дала, заахвочваючы якраз такі да такога творчага праслаўлення Бога, і дала такі прыклад, да, што вот надо не баяцца, калі трэба і для Бога танцаваць таксама. І кажа, ну хто з вас, хлопцы, стоячы перад люстэркам, некалі вот, ну, не ўяўляў сабе, як ён танцуе, не круціўся, гледзячы ў люстэрка. Я помню, сяжу такі, думаю, ну я, сам сабе такі кажу, да, то есть, ну я не крутил, не то, что вот ніколі не хацелася танцаваць, да, хацелася, калі былі рытмы, мог іх там адбіваць гэтыя рытмы, там, мог там по-свойму неяк там дёргацца, да, ну прям такі вот, каб вот мяне распірае танцаваць, а я тут сябе стрымліваю, я здаўліваю, і толькі дома перад люстэркам я ўсур'ёз магу патанцаваць, да, на вот эта вот схема мне зусім не пасавала, да, але магчыма, ну, сапраўды былі такія хлопцы, которые, ну, вот, яны сароміліся, яны не праяўлялі так сваю радасць, і толькі дома перад люстэркам маглі ў канцы канцоў праяўляць сваю вот так вот радасць. Но это, напэўна, было не пра мяне. Памятаю, я слухаў такую, ну, гэта вось разважанне аніматара і як нешта такое чужое для мяне самога. Ну, але, зноў ж вяртаемся, пункт быць праўдзівым і ўмець называць свае там перажыванні, як ёсць. Што яшчэ ў гэтым важнае, вот это я ўсё разважаю, это такі другі пунктик, да, радасць павярхоўная ці сапраўдная, то есть накручаная, нагнаная, справакаваная ці сапраўды вот праўдзівая, да. Што яшчэ ў гэтым пункце важнае, я б сказаў бы так, што радасць можа быць ціхая. Я б сказаў бы, яна унутраная, да, то есть ты, ну, вот, будучы праўдзівым перад сабой, ты можаш сказаць, што табе это прыносіць радасць, табе дае это радасць, табе класна, ты адчуваеш пачуццё шчасця ў нейкім там адсотку, але гэта не так, што цябе распірае, ты зараз павінен нешта з сабой зрабіць, то есть яна ўнутраная, цябе нічога не гоніць наружу, неяк там праяўляць эту радасць. Вот, і я такое асабіста, не знаете, это тып нейкі людзей, ці, ну, не каментую ніяк, да, то есть, ну, вот это вот скорее мой удел. То есть я могу смело сказать, что я не стрымливаю эмоций, вот так вот, на силу стрымать, там, да, как не выявилась моя радость. Вот, я не стрымливаю эмоции, там нема чего стрымливать у таких выпадках, але все-таки я могу сказать, что я внутри радостный, да, то есть я отчуваю эту радость. Я это называю тихая радость, вот это моя такая назва, тихая радость. Вот. І, ну, хаця бы пару прыкладаў, да, каб не быць такім галаслоўным. Вот калі я рыхтаваў гэтую тэму, і за што я зрэшты ўдзячны, сапраўды мог так вот падумаць, паўзгадваць сабе розныя рэчы, такія эпізоды розныя, калі я адчуваў вот эту радасць, да. Вот это тихая, паколькі яна сапраўды не бурная, то яна так неяк трошку так і пасля і забывалася, то ўсё дзела, але сапраўды ўсё-такі, ну, гэтая радасць ёсць, да, была, ёсць. Вось, першае, што я назіраў, што мне асабіста радасць дае, гэта вынік працы. Можа, гэта замысел нейкі Божы ёсць, да, вот Бог дазваляе Адаму, ствараючы Адама і Еву, ён садзіць яго ў садзе, насаджвае ў садзе, і каб ён панаваў над садам, каб ён быў гаспадаром. Вот этот прыгожы вобраз Марыі Магдаліны не выпадкова блытае Хрыста з садоўнікам. Это ўсё адно як вобраз, такая вось паралель, як новы Адам. Айцы касцёла так казалі, што Христос это як новы Адам. А першым садоўнікам быў Адам. І вот і это прызванне чалавека, прызванне мужчыны працаваць. Але ў пустую працаваць, у халастую працаваць, не бачучы вынікаў, это катастрофа, да, это наступства граху. Да, то есть ты будешь працаваць, а толку з гэтага няма. Калі ты працуеш і бачыш вынікі, мне асабіста это прыносіць радасць. Я аналізаваў, я ўбачыў, да, што это той самы YouTube-канал, который записываю видео, і калі я бачу, што это людзям трэба, што мне ўдалося нешта сказаць, што ёсць нейкія плёны гэтага, да, мне не трэба невядома што, але вот бачачы хоць нейкія плёны ў сваёй працы, это прыносіць радасць. Калі я працаваў з дрэвам, да, там,
нешта там у воршы пачаў рабіць, нейкае гаспадарства, нейкія дэкарацыі, нешта там тое сёе, там, і ты бачыш вынікі, табе падабаецца самому, нават не тое, што вот людзям падабаецца, табе самому это падабаецца перш за ўсё, калі нешта атрымоўваецца, і табе это прыносіць радасць. Да, калі дэкупажны абразыст пачынаў рабіць, да, і там не выходзіла, псавалася, там нервы троху бралі, там пакуль знайшоў вот эту вот тэхналогію пад сябе, і сапраўды пайшло, і сапраўды стала выходзіць тое, што мне падабаецца і што я хачу ўбачыць. Вот вынік быў той, который я хачу ўбачыць. І гэта давала радасць. Да, гэта давала радасць. Пасля узгадваючы, напрыклад, здзівіўся такой вот ціхай радасцю, калі я, будучы яшчэ ў воршы, там, што там у нас дрэвы, да, і там смецця гэтага было трошку, лісця там падала, нейкія галінкі, заўсёды нейкае там дрэва было, там трэба было яго спальваць. Вот, это ж цэнтр горада. Як толькі мы пачыналі спальваць, адразу світанак, дым абавязкова ішоў на фабрыку світанак, там усе, хто працаваў, вокны адкрытыя, яны незадаволеныя, тады яны сразу жалаваліся, там і скардзіліся, і МЧС там, да, і экалогія, і, і то і сё. Вот. Такія перыядычна, так, можа, не па дзелу яны нас ганялі за гэта. Часам, можа, і па дзелу, можа, і праўда там зашмат дыма было. Факт ёсць фактам. І я ў выніку, што зрабіў, я не адзін раз паліў смецце паціхоньку ўначы. Калі ніхто не працаваў, калі не было людзей, калі не выгульвалі сабак, да, вот просто мёртвы, ціхі горад, там час начы, 2 гадзіны начы, цішыня, і ты стаіш, паліш гэтае смецце. І я паліў часам гадзінамі. Вот так вот у этой тишине сам собою стоишь, думаешь, потихоньку нечто подкидываешь. И я с великой асалодою згадаў гэта, да, что я тут вспоминаю как радостные моменты своего жыцця. Вот это вот такая вот самотность такая, адасабленне, да, и ты сам собой, и гэтая холодная ночь, уже там похолодавшая, да, этот пах дыма, и мне это приносит радость. Вот, это я. Вот узгадваў, да. Да, это мне приносило радость. Что яшчэ узгадаў? Да. Цікава, радасць мне асабіста прыносяць грошы, але заўважыў не, калі яны проста грузам ляжаць. Такія грошы радасць мне не прыносяць. А тады, калі я ведаю, што я з імі зраблю. Магчыма, это вяртаюся да першага пункта, вынік працы, да, то есть у мяне ёсць нейкі план, я ведаю для чаго, я хачу ўбачыць гэты вынік, і грошы тады з'яўляецца элементам, который мне памагае рэалізаваць гэты вынік. А такое вот, што просто яны ляжаць грузам, і ты задаволены, што яны ёсць, я так па сабе такой радасці не заўважаў асабліва. Пасля дзіўная такая ціхая радасць, у прынцыпе, заўсёды я яе перажываў, калі я выхадзіў з турмы. Улічваючы, што я ніколі не хацеў хадзіць у калонію, і калі выхадзіў, заўсёды адчуваў такую дзіўную, ціхую радасць, і сказаў бы, яна такая евангельская: слуга нягодны, я выканаў тое, што павінен быў выканаць. Калі вот выходзіш з калоніі з пачуццём доўга, да, што ты зрабіў тое, што было важна для людзей, для гэтых вязняў, зэкаў і для Господа. І не пытанне ў тым, так, як ты сябе адчуваеш, а ты вот зрабіў для Господа, і ён задаволены табой, і ты задаволены тым, што ён задаволены табой. Вот, што ты вот выканаў для яго нешта. Вот это вот мне заўсёды давала радасць. Конечно, такая дзіўная, паўтаруся, ціхая радасць, але яна мне спадарожнічала 11 гадоў, кожны дзень, кожны раз, калі я выхадзіў з калоніі. Вот это вот пачуццё такое, што ты выканаў свой доўг. Да, такі вот перад Господам, это давала радасць. Што яшчэ? Заўважыў, што радасць мне прыносіць удзячнасць ад людзей, там ці за казанне, ці за нейкую паслугу рэкалекцыйную, там ці за нейкую малітву, але
не просто удзячнасць, я на кампліменты не падкі, да, то есть я іх і часта чую, і добрыя словы часта чую, гэтым якраз такія, так мягка кажучы, разбалаваны. Вось, поэтому на гэта так не сильно этому звяртаю увагу. Але калі я асабіста бачу, што сапраўды это людзям было патрэбна. То есть мне не мало просто пачуць удзячнасць ад людзей, ці нейкі там камплімент, але мне трэба асабіста гэта ўбачыць, да, што это было патрэбна, што ёсць плёны. Як правіла, вот мяне напаўняла радасць тады, калі я чуў удзячнасць ад тых самых зэкаў. Таму што я бачыў, што да, што тут яны праўдзівыя, і я бачыў, што сапраўды ім патрэбна. То есть это не просто іх словы былі, я сам гэта бачыў, да, і гэта мне давала ўнутраную радасць, да. І калі плёны нейкія бачыў, да, вот, гэта давала ўнутраную радасць. Ну, не толькі зэкі, канешне, розныя гісторыі. Асабліва, калі вот у чалавека сітуацыя безвыходная, і ты раз паслужыў чалавеку, і ты бачыш вынікі, вот, заўсёды мне это давала радасць. Да. Радасць мне яшчэ давала і дае, калі я чую нейкія пацвярджэнні для мяне людзей аўтарытэтных. Ён для мяне важны, у яго вопыт духоўны, то есть я лічу, што это чалавек, который там намного болей перад Господам, чым я. І калі я чую, што ён нешта цэніць ува мне, з маёй паслугі, ну мне гэта заўсёды давала радасць. Это ўсё адно, як такі для мяне асабіста знак раўно, што это не просто чалавек цэніць, а это цэніць сам Господь. То есть вот это вот свядомасць, да, што ты патрэбны для Господа, ты яшчэ яму прыгадзішся ў гэтым жыцці, хаця бы ў нечым, хоць у нейкай дробнай рэчы. Вот это вот мне асабіста заўсёды давала радасць. Давала і дае. Ну, неяк так бы это сказаў. Але падкрэслю, што это ўсё ў межах ціхай радасці. Ніколі мяне не распірала, што вот мяне там вот надо стрымліваць мае эмоцыі, таму што мне вот просто ад радасці там зараз выбухну ці там лопну. Не, такога не. В этом плане сказаў бы так нават, што я такой вось эмацыйнай радасцю, такой знешняй такой, ну я так асоба і не разбалаваны, а вот ціхай такой шмат, да. Такой вот ціхай, такой стабільнай, Божай такой радасці, то, ну, слава Богу, так, ну нейкі там было і ёсць. Трэці пункт такі важны, это ўжо там 2 мы разважалі, да, і трэці пункт важны, што да радасці. Пытанне пра радасць будзе залежаць ад адказу на пытанне, хто я такі. Вот это вот для мяне трошку новасць, я ніколі навіна, я ніколі пра гэта раней не думаў. Зрэшты, пра радасць увогуле мала разважаў, але пытанне пра радасць залежыць ад таго, хто я такі. Што хачу сказаць? Ну, мои любимые ночные снайперы. Одна из их песняў. Я мечтал о телефоне, а он теперь для меня ерунда. Калі телефон можа стацца для нас ерундой? Тады, калі мы зажраліся, і у нас ужо поўна ўсякіх такіх пагрымушак, і нам ужо не патрэбны ніякі телефон. Альбо калі ў мяне змянілася сістэма вартасцяў і змяніўся падыход да самога телефона. Тады ён можа стацца для мяне ерундой. То есть я мару, таму што для мяне это там нешта новенькае, нешта класнае, да. А пасля нешта так пераважваю ў жыцці, што мяне ёсць намнога важнейшыя рэчы, там это телефон, і я на яго нават не звяртаю ўвагі. Вот. Значыцца, і тады мяняецца наша радасць. Моя радасць. То есть мой телефон можа мне прынасіць радасць, да? А может так стацца, што ён не нясе ніякай радасці. І гэта залежыць не ад телефона, это залежыць ад таго, хто я такі на дадзены момант. Вот это вот важная тэма і важнае пытанне. Тут я не буду ўжо пра эту тэму казаць, зрэшты, спадзяюся, што некалі там выйдзе гэты ролик, але трошку ён будзе звязаны з нашай тэмай.
вот каб адказаць на пытанне, хто я такі, бо ад гэтага трошку будзе залежаць моя радасць, гэта тэма цябе як дарослага чалавека. Нават не ведаю, як будзе это ролик яшчэ называцца, але ўжо там нейкі матэрыял ёсць, і ён там ужо будзе некалі там запісаны, ці ўжо можа нават, не ведаю, што раней паявіцца, які з гэтых ролікаў на Ютубе. Вось, але трошку я так бачу, это важнасць этой тэмы. Хто я такі? Я як дарослы унутраны чалавек, да. І там, вот, адказваючы на гэтае пытанне, вот, я дарослы унутраны чалавек, там ёсць такі пункт, у гэтай тэме будзе твоя сістэма вартасцяў. Сістэма вартасцяў, яна будзе паказваць, хто ты такі. У дарослага чалавека ёсць свая сістэма вартасцяў, свае прынцыпы, свая пазіцыя, которой ты не хочаш здраджваць. Да, вот это тут характарызуе, між іншым, характарызуе цябе як дарослага. І, я ўжо тут не размусольваю ўсё этой тэмы, і зразумеў я одну такую рэч, што радасць, яна будзе залежаць ад маёй унутранай сістэмы вартасці. У залежнасці, ад таго, што я цаню проста як чалавек. Памятаю, калі я быў у навіцыяце, і мы з адным літоўцам, там святы былі Божага нараджэння, і нам сёстры эўхарысткі, як такім маладым кандыдатам мар'янскім, яны нам падарылі па коробке цукерак, яны былі з гарэлкай. Там так і было напісана там па-польску водка і гэтых, і мы гэтымі балдзелі ад гэтых цукерак. Там трошку жартам даём, казалі, што калі іх усіх парэзаць, дык можа там нейкі грам 30 і можна было б там накапаць той гарэлкі. І ў нас, памятаю, гэтыя цукеркі былі ўсюды, ляжалі на сталах, там у кішэнях недзе, тут такія вялікія коробкі падарылі, не толькі такіх, там іншых, але... І памятаю, мы вось пайшлі ў госці з адным такім літоўцам, мы з ім сябравалі, пайшлі ў госці, і так выпадковая сітуацыя выйшла, сям'я такая, гаспадары, дзверы адкрываюць, там розныя людзі былі, і ён так, падаючы руку, раз у кішэнь к сабе, і тут гэтая цукерка з гарэлкай, да, і ён падае гэтаму мужчыне, гаспадару, і ў яго вочкі аж засвяціліся. А пасля мы даведаліся, што ён, там, закадзіраваўшыся, ці алкаголік, который трымаецца і не п'е, да, але яўна меў да гэтага схільнасці. Такі вось сумны эпізод такі ненарокам выскачыў. Вось, але гэтая гісторыя, якую думку мне насоўвае. Вот з тым самым алкаголем. Ён ж прыносіць радасць для некаторых. Да, то есть ён прыносіць радасць для некага здабыць бутылку, да, то есть яму ўжо больш нічога не надо. Ён будзе чалавекам радасным, яму вочкі будуць свяціцца, да, таму што это ягоная сістэма вартасцяў. А той самы алкаголік будзе піць, але разумее, што это ерунда, так не павінна быць, і ён ненавідзіць самога сябе за сваю п'янку, яму гарэлка не прынясе радасці. І вось табе прыклад, да, два алкаголікі, адзін лічыць, што это нармальна, другі сябе за гэта ненавідзіць, што ён п'е. І гарэлка радасці для аднаго прыносіць, для другога не. То есть будзе залежаць ад тваёй унутранай сістэмы каштоўнасцяў, да? На што ты асабіста настаўлены. І гэтых сістэмаў вартасці іх трошку ёсць, яны розныя. Цікава, напрыклад, у пасланні да Карынфянаў, гімн любві знакаміты, ў 13 раздзеле першага ліста да Карынфянаў, апостол Павел піша, між іншым, што любоў не радуецца няпраўдзе. Вот. Любоў не радуецца няпраўдзе. Любоў не будзе радавацца з бяды іншага чалавека. Такая сапраўдная глыбокая любоў. І добра падумаўшы, да, адразу можна сказаць, не заўсёды. Рэальна ёсць людзі, іх шмат, которым, каб падняць настрой, трэба расказаць, як у суседа сталася дрэнна. Як яму не выплацілі зарплату, як не ўрадзіла і зямля там, і, значыцца, і ўраджай не ўрадзіў. І некаторыя ад гэтых інфармацый яны пачынаюць радавацца. Чаму? Таму што яны жывуць зайздрасцю, яны жывуць параўнаннем, да.
это іхная сістэма каштоўнасцяў, да. Вот, і некаму гэтага ўжо хапае, да. Залежыць ад іх сістэмы вартасцяў. Узгадайце, у Бібліі радаваўся цар Давід, калі нёс каўчэг завета. Ён радаваўся так, што ён танцаваў, ён скакаў, да. Але ягоная жонка не радавалася, эта дачка была Саула. Яна яго пачынае асуджаць. То есть тая самая сітуацыя, для аднаго прыносіць радасць, для іншага не. Вучні воскрослыя Хрыста, калі сустракаюць, яны радуюцца. Я калі асабіста чытаю Евангелие ад Яна, 21 раздзел, для мяне ў гэтым раздзеле поўна элементаў радасці. Это адзін з маіх самых любімых раздзелаў. Там, здаецца, ён просто прапітаны. Увесь 21 раздзел Евангелия ад Яна, ён увесь прапітаны радасцю. Але радасць Христос воскрослы прыносіць толькі сваім, таму што яны яго любяць, яны яго чакаюць. Для фарысеяў і для ворагаў Хрыста факт, што ён воскрос, нясе роўна процілеглы эфект, нясе трывогу і страх. Таму што гэта іхная сістэма каштоўнасцяў. Вучні цэняць Хрыста, любяць, это іхная сістэма каштоўнасцяў, а фарысеі зусім у іншым напрамку. Да. І неяк так ёсць. У Евангелии ад Яна, 16 раздзел, 22 верш, Пан Езус кажа: «Цяпер вы сумуеце, але ўбачыце мяне ізноў, і радасці вашай ніхто не забярэ». То есть вы ўбачыце мяне зноў, і ён прадказаў ім, што адыходзіць, ён развітваецца з імі, яны сталі сумаваць, але кажа, пасля вы ўбачыце мяне зноў, гэта ўжо прадказвае моманту васкрасення, і вы ўзрадуецеся, і радасці вашай не забярэ ніхто. Таму што вот такая вот сістэма вартасцяў у них. Таму што яны полюбілі Хрыста, ён для іх стаўся важным. І вот раблю высновы, такія простыя высновы з гэтага пункта, да, што наша радасць залежыць ад таго, хто я такі, ад маёй унутранай сістэмы каштоўнасцяў. І гэта не толькі моя думка. Я вельмі радаваўся, калі сам да гэтага дайшоў, разважаючы, сам зразумеў, што так ёсць, да, што радасць для аднаго не будзе радасцю для другога. Это не тое самае. Да. І калі я гэта зразумеў, больш-менш той самы час я нарваўся на цытату Франкла, уже зараз не буду я цытаваць, але там у нейкай са сваіх кніг, которые маю, Віктора Франкла, ён таксама пра гэта піша, што сапраўдная глыбокая радасць, яна залежыць ад тваіх унутраных каштоўнасцяў. Вот. Калі это ідзе размова пра такую праўдзівую глыбокую радасць. І слухайце, апошні пункт, чтоб я яшчэ пра радасць мог бы дадаць. Радасць духоўная. З чым яна звязаная? Да, яна звязана выключна з прысутнасцю Святога Духа, альбо Господа Христа, Отца Нябеснага. Да. Радасць духоўная можа быць знянацку абсалютна. Да. То есть тебе нічога не складваецца, нічога не вырашаецца. І, як правіла, што вельмі характэрна для прысутнасці Божай, няма знешніх ніякіх матываў, которые правакавалі б цябе радавацца. Наадварот, часта так ёсць, што ўсё паказвае, што радавацца тут няма чаму. А калі прыходзіць Дух Святы насуперак усім гэтым аргументам, ён здольны даць радасць. Калі будзе ў вас магчымасць, это вельмі не такое, недзе мельком я бачыў гэтае відэо, да, на Ютубе, вельмі дрэнная якасць, я так часам думаў, там моладзі хацеў паказаць, але якасць слабенькая, да. Это сведчанне Рустама Фатулаева, это быўшы мусульманин, былы крымінальны аўтарытэт, который сядзеў у турме на Украіне, там перажыў навяртанне пасля выхаду з турмы. Чалавек злосны, злы бандит, там лідар крымінальнай групіроўкі у 90-е годы. І ён пасля перажыў навяртанне, прыняў хрышчэнне, стаў пратэстанцкім пастарам. І ёсць такое каротенькае відэо, вельмі неякаснае, дзе ён на нейкай сцэне, это ён, Рустам Фатулаев, ён гаворыць, як быць радасным.
І ну, я не ведаю, можа на ўсё жыццё, можа не запамятаў гэтае каротенькае сведчанне, дзе ён расказвае, як пасля выхаду з турмы у яго нічога не ладзіцца ў жыцці. Ён меў шмат грошаў, ніякіх грошаў не асталося. Усе сябры ад яго адвярнуліся. Па жыцці нічога не вырашаецца, працы няма, сям'і няма, ну нічога няма, да. І ты з аднаго боку даверыўся Богу, а ў выніку нічога ў цябе няма. І што вынікае з твайго даверу? А ты ўсё кінуў, да, то есть ты быў аўтарытэтным уплывовым чалавекам, у цябе ўсё было, і ты ад усяго гэтага адвярнуўся, і цяпер ты нічога не маеш, да. І ён расказвае, як там недзе, вось на этом, назовём, на гэтым этапе бомжавання, ён на нейкім там адзецкім рынку стаіць з гэтымі торбамі, і ў яго такі і плач, і бунт, і сатана яго спакушае, падсоўваючы этую фразу «Дзе твой Бог?». І ён кажа, я стаю, мяне нічога няма, ўсё пуста, я руіна, да. І ў адзін момант прыходзіць Святы Дух, і ён дае мір, і ён дае радасць, і ён дае надзею. А знешне ў цябе нічога не мяняецца. Ты надалей бомж, у цябе нічога няма, ні грошаў, нічога, а Дух Святы вот прыходзіць, і ты ўжо іншы, да. І вот это вот радасць духоўная, да. Ну, можа, рэдкія такія рэчы, но яны ёсць. Радасць духоўная залежыць толькі ад прысутнасці Господа, не ад знешніх фактараў. Вось такімі рэчамі, мои дарагія, хацеў падзяліцца, спадзяюся на карысць некаму. Пахвалёны Езус Христос.